У цябе пікае? Не, а ўсё чыста, а ў цябе? Не, у мяне нічога пакуль не чутно. Добрый вечер, сябры. От так, здаецца, тут нешта ёсць. Прывітанне топацёму. Што вы робіце? Скарб шукаеце? Палінка, стой на месцы, не варушыся. Так. Пікае. І ў мяне. Што пікае? Дзе пікае? Так, Палінка, без рэзкіх рухаў. Бо ты яго спужаеш. Каго спужаю? Павука. Яго толькі што знайшлі. На мне? Ой! Асцярожна, гэта каштоўны экземпляр. Яго вывелі ў сакрэтнай лабараторыі, а ён адкрыў замок і ўцёк. Павук адкрыў замок? Што? Гэта ж разумны від павукоў. Дагэтуль навуцы невядомы. Не варушыся! Ай, стаю. Ён тут сядзіць у тваёй кішэні. У маёй кішэні? Што ж мне рабіць? Асцярожненька апусці руку ў кішэню і дастань яго. Але толькі не пашкодзь, бо гэта цэнны экземпляр. Ай, з дзяцінства павукоў не люблю. А ён мяне не ўкусіць? Ну ж і укусіць. Мы не ведаем. Яны яшчэ да канца не даследаваны. Не буду тады даставаць. А адкусіць ён мне палец. І што? І як жа ты хадзіць будзеш з павуком у кішэні? Ой, я не ведаю. Палінка, настройся. Ціхенька паспрабуй яго дастаць. Без рэзкіх рухаў. Гэта для навукі патрэбна. Ну, калі для навукі, тады добра. Зараз сабяруся. Галоўнае, не панікуй. Зрабі невялікі ўдых. Потым выдох. І заплюшчы вочы. Вось ён! Малайчына! Які вялікі, я такіх ніколі не бачыла. Ну, казалі ж табе, цэнны экземпляр. Але чаму ён не варушыцца? Ну, можа, нас напалохаўся. А можа, ты яго ненарокам прычыснула, ну, калі за кішэні даставала. Як жа так, і што зараз будзе? Вялікая шкода для навукі. Гэты павучок мог і чытаць, і пісаць. Уяўляеш? Ды ну, Вось табе і ну. якая непрыемнасць, бедны павучок. Ай, чакайце, а чаму ён на цацку падобны? Вядома, гэта цацка! Абазналіся вы, мае даражэнькія, гэта не ваш павучок, давайте шукаць вашага. Але хто мне скажа, як гэтая цацка да мяне ў кішэню трапіла? Не трэба нікога шукаць. Гэта мы пажартавалі, Палінка. І гэта вы мне цацачнага павука ў кішэню падкінулі. Хацелі цябе праверыць. Праверыць на што? Ці баюся я павукоў? І гэта, а яшчэ ці паддаешся ты паніцы і як паводзіш сябе ў стрэсавым становішчы. Ну і ну. А паводзіш ты сябе, няня Палінка, цудоўна, ну малайчына. У бусліка так не атрымалася. А вы што, праводзілі такі эксперымент на бусліку? Праводзілі і на бусліку, і на Нестары, і на дзядулі. Нестары, дзядуля, дабрадзей выпрабаванні, як і ты, прайшлі, а вось буслік не. Ён, калі пра павука ў сваёй кішэні пачуў, так напалохаўся, так крычаў, мы яго ледзь супакоілі, ледзь прытомнасць не згубіў. І дастаць павука з кішэні на адрес адмовіўся, як мы яго не ўгаворвалі. Значыць, як кажуць, у разведку з малым ісці нельга. Мы так і запісалі у нататніку. А і засталіся ў нас Яна і феечка для праверкі. Толькі, Палінка, ты гэта, ім не гугу. Маўчок, дамовіліся? І не падумаю маўчаць, і павука вам гэтага не аддам. Чаму? Мы ж проста высветлім, хто сярод вядучых калыханкі можа стрэсы пераносіць, а хто не. Што тут кепскага? Яны яшчэ пытаюцца, а калі б ваш сябр буслік так напалохаўся, што заікацца стаў. Як гэта? А вось так. Такое іншы раз здараецца. І потым, як можна, ведаючы, што буслік яшчэ маленькі і што ён павукоў баіцца, такія пужалкі праводзіць. Ну, мы не подумали. А трэба было б.
А мы больше не будем. Ага. А у Буслика пробачення попросим. И ты, Полинка, нас пробачь за такий неудалый жарт. Ну што з вами рабіць? Прабачаю, вядома. Але запомніце, што жарты павінны быць добрымі і ні ў якім разе не страшнымі. Ну, ўсё. Мы запомнили. И нам вельми соромно. Ага, соромно. Я нават хвилявацца стаў. А каб супакоіцца ўсім, давайте мультик поглядим, а? Давайте глядзець. Ну што, аматары страшных праверак. Полинка, ну мы более не будем, обяцали. Глядзіце ў мяне. Сябры, усе зубки чистим. Тварики, лапки мыем и у ложечки спать кладемся. Добрай ночы, сябры, і казачных усім сноў. Без усялякіх пужалак. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зорки с плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины у гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.